Третья книга цароў, раздел 15. На 18-й год царавання Эрабама, сына Набата, у Юдзе стаў царом Абія. Ён 3 гады цараваў у Іерусаліме, маці яго называлася Мааха, дачка Абсалома, і дапускаўся ён усіх грахоў бацькі свайго. Які ён рабіў перад тым, не было сэрца яго шчырым да Господа, Бога яго, як сэрца Давіда бацькі яго. Аднак дзеля Давіда даў яму Господ Бог яго светач у Іерусаліме, каб паставіць сына яго па ім і умацаваць Іерусалім. Аднак дзеля Давіда даў яму Господ Бог яго светач у Іерусаліме, каб паставіць сына яго па ім і умацаваць Іерусалім. Бо Давід чыніў справядлівасць у вачах Господа і не ўхіляўся ад таго, што ён яму загадваў на працягу ўсіх дней жыцця свайго, за выключэнне справы Урыі Хетея. А вайна між Рабавам і Ерабаамам працягвалася ўвесь час, а іншыя дзеянні Абія і ўсё, што ён рабіў, ці не запісана гэта ў кнізе аналаў цароў Юдэі. І працягвалася вайна між Абіем і Ерабаамам. І супачыў Абія з бацькамі сваімі, і пахавалі яго ў горадзе Давідавам, і па ім цараваў сын яго Аса. Такім чынам, на 20-й год царавання Ерабаама над Ізраілем, над Юдэі, стаў царом Аса. І 41 год ён быў царом у Іерусаліме, маці яго называлася Мааха і была дачкой Абсалома. І рабіў Аса справядлівае перад абліччам Господа, як Давід бацька яго. І ён выгнаў распусніц з краіны і павынішчаў усіх нячыстых ідалаў, якія нарабілі бацькі яго. І нават маці сваю Мааху пазбавіў годнасці царыцы за тое, што яна зрабіла ідала Асеры, і Аса пасек ідала ганебнага і спаліў каля ручая Цедрон. Але ўзгоркі не знішчыў, аднак сэрца Асы было шчырым перад Господам ва ўсе дні яго. І прынёс ён у святыню Господа рэчы, пасвячоны на ахвяру бацькам яго, і ім самім, срэбра і золата і посуд, а між Асам і царом Ізраіля Баасам вайна працягвалася ва ўсе дні іх. Таксама пайшоў цар Ізраіля Бааса на Юдэю і пабудаваў раму, каб ніхто не мог увайсці і выйсці з боку Асы, цара юдэйскага. Такім чынам Аса, сабраўшы ўсё срэбра і золата, якое засталося ў скарбоўнях святыні Господа і ў скарбоўнях палаца царскага, даў яго ў рукі паслугачам сваім і паслаў іх да Бенадада, сына Табрэмона, сына Газіёна, цара Сірыі, які жыў у Дамаску, каб яны сказалі: «Ёсць дамова паміж мною і табой, і між бацькам маім і бацькам тваім. І таму я пасылаю табе дары, срэбра і золата, і прашу, каб ты парваў дамову, якую маеш з Баасаю, царом Ізраіля, каб ён адступіўся ад мяне». І паслухаў Бенадад цара Асу, і паслаў кіраўнікоў войскаў сваіх у гарады Ізраіля, і захапілі яны Агіён і Дан, Абел-Бет-Мааху і ўвесь Кінерэт з усёю зямлёю Нефталі. Калі аб гэтым даведаўся Бааса, кінуў будаваць раму і вярнуўся ў Тэрсу. А цар Аса паклікаў усіх юдэяў без выключэння, і забралі яны з рамы яе камяні і дрэва, якімі карыстаўся Бааса для будовы, і пабудаваў з іх цар Аса Габу, Беньяміна і Міцпу. А ўсе іншыя дзеянні Асы і ўся мужнасць яго, і ўсё, што ён зрабіў, і гарады, якія пабудаваў, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? Калі ж ён састарыўся, хварэў на ногі. І супачыў Аса з бацькамі сваімі і быў пахаваны з імі ў горадзе Давіда, бацькі свайго. А па ім цараваў сын яго Язафат. А на другі год царавання цара юдэйскага Асы пачаў цараваць над Ізраілем Надаб, сын Ерабама, і цараваў ён над Ізраілем 2 гады. І рабіў ён ліхоту перад абліччам Господа, і хадзіў шляхамі бацькі свайго і ў граху яго, якім уводзіў у грэх Ізраіль. І зарабіў супраць яго змову Бааса, сын Ахіі, з дому Ісахара, і напаў на яго ў Габетоне, які быў горадам філістынцаў,
паколькі Надаб і ўсё войска Ізраіля абкладвалі габэтон. Такім чынам, у 3-й год Асы, цара юдэйскага, Бааса забіў яго і сам стаў царом замест яго. І калі ён пачаў цараваць, забіў увесь дом Ярабама, не пакінуў ніводнай душы з нашчадкаў яго, пакуль не вынішчыў яго паводле слова Господа, як казаў ён праз паслухача свайго Ахію Сіла. Дзеля грахоў Ярабама, якімі ён сам грашыў і уводзіў Ізраілю ў грэх, і дзеля злачынства, якім гнявіў Господа Бога Ізраіля. А іншыя дзеянні Надаба і ўсё, што ён мужна рабіў, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Ізраіля. І працягвалася вайна паміж Асам і Баасам, царом Ізраіля, праз усе дні іх. У 3-й год Асы, цара Юды, стаў царом над усім Ізраілем у Тэрсе Бааса, сын Ахій, які цараваў 24 гады. І зрабіў ён ліхоту перад Господам, і хадзіў дарогою Ярабама, і ў граху яго, якім уводзіў у грэх Ізраіль.